час будоўлі бабруйскай крэпасці планавалася, што форт Фрыдрых-Вільгельм і вежа Апермана будуць абараняць расейцаў ад іхных ворагаў. Тым не менш, большую частку свайго існавання гэтыя ўмацаванні гралі ролю турмаў для сваіх жа суайчыннікаў, у асноўным для палітычных апанентаў. І падобных месцаў зняволення ў імперыі было дастаткова, але чамусь менавіта бабруйская турма надзвычай моцна палохала тагачасных арыштантаў. Магчыма, тут сапраўды існавалі асаблівыя камеры для катаванняў, а націральнікі вылучаліся празмернай жорсткасцю. Даведаемся, што кажуць гарадскія легенды. Вітаю! Гэта падкаст «Міфічны Бабруйск», дзе я расказваю гарадскія міфы і легенды, бо гэта і ёсць тое, што любое месца ў свеце робіць прывабным і магічным. Гісторыя 6. Самая страшная турма імперыі. Падзея, што стала штуршком для будоўлі ў Бабруйску вусцішнага форта Фрыдрых-Вільгельм, пачалася, можна сказаць, даволі рамантычна. З шпацыру па ваколіцах нашага горада двух найяснейшых асобаў. Адной з іх быў князь Мікалай, будучы імператар расійскай імперыі. Паводле звестак з ягонага жыцця, хлопчык з ранняга дзяцінства меў схільнасць да вайсковых цацак і аповедаў пра бітвы. А таксама вельмі любіў наведваць парады і шыхтаванні жаўнераў. Таму не дзіўна, што дарослым ужо чалавекам яго вабіла бабруйская крэпасць, дзе ён мог напоўніцу нацешыць вока умацаваннямі ды вайскоўцамі. Легенда кажа, што ў адзін з візітаў князь замілоўваўся фартэцай у кампаніі брата сваёй жонкі, Луізы Шарлоты, які на той момант быў кронпрынцам Прусіі, і звалі яго, вядома ж, Фрыдрых-Вільгельм. Мікалай любіў сваяка і сябраваў з ім, а яшчэ быў вялікім прыхільнікам прускага войска, то бок паразмаўляць ім было пра што. І вось неяк гожым бабруйскім вечарам сябры каталіся на конях блізу крэпасці. І калі яны заехалі на ўзгорак і ўбачылі, як сядае сонца, афарбоўваючы неба ў пяшчотныя пастэльныя колеры, Фрыдрыха Вільгельма апанаваў надзвычай рамантычны настрой, і ён сказаў: «Гэтае ўзвышша самой сваёй сутнасцю створана, каб тут размясціўся вайсковы форт». Мікалай, пусціўшы слязу замілавання, імгненна прыняў рашэнне. «Так і будзе», – сказаў ён сваяку. І той, у сваю чаргу, паабяцаў даслаць з Прусіі лепшых вайсковых інжынераў. Мяркуецца, што менавіта запрошаныя спецы сканструявалі знакамітую вусцішную камеру, па прыкладзе сярэднявечных, пра якую раскажу крыху пазней. Такім чынам, Фрыдрых-Вільгельм быў цалкам узведзены ў 1825 годзе. Дзеля яго нават было змененае рэчышча Бабруйкі, каб патапляць абарончыя равы. А ў верасні форт асвяцілі ў прысутнасці князя Мікалая. Варта таксама адзначыць, што непасрэдна ў самім умацаванні не будаваліся казармы, таму жаўнеры ды арыштанты размяшчаліся ў казематах, то бок у замкнёных памяшканнях, у якіх было цёмна і хутчэй за ўсё панаваў холад, вільгаць ды цвіль. І гэта пры тым, што ў час будаўніцтва крэпасці планам адразу быў закладзены астрог на 260 арыштантаў з лепшымі умовамі, з сухімі і светлымі камерамі, калі верыць тагачасным звесткам. Але чыноўнікі, відаць, вырашылі, што турмаў мала не бывае. І як бы не любілі Мікалай ды Фрыдрых-Вільгельм вайсковую тэму, па прызначэнні іх праект фактычна не выкарыстоўваўся. Затое стаў адной з самых страшных вязніц імперыі, і ўсяго праз год пасля ўрачыстага адкрыцця форт прыняў першых палітычных арыштантаў. А самыя, паводле меркавання імперцаў, небяспечныя з іх утрымліваліся ў найбольш жорсткіх умовах. Кім былі гэтыя злачынцы? Студэнтамі і выкладчыкамі Віленскай акадэміі і Свіцлацкай гімназіі, што ўваходзілі ў таварыства філарэтаў, аматараў дабрачыннасці, ды філаматаў, аматараў навук. Ніякіх выразных палітычных мэтаў яны не фармавалі, займаліся самаадукацыяй ды творчасцю. Але расійскі цар Аляксандр I вельмі баяўся такіх вольналюбных ды разумных людзей і асабіста загадаў выслаць іх у аддаленыя губерніі імперыі.
Другая плынь палітвязняў удзельнікі паўстання дзекабрыстаў. У крэпасць накіравалі 16 такіх вязняў. Адметна, што да арышту ў Пецярбургу некаторыя з гэтых паўстанцаў служылі ў бабруйскай крэпасці. Амаль усе яны былі высокага паходжання, дваране ды афіцэры, героі войнаў, літаратары, паэты. І першае выступленне супраць цара, а таксама яго арышт паводле так званага бабруйскага плана, мусіла адбыцца менавіта ў нашым горадзе. Бо тут Аляксандр I збіраўся рабіць агляд палкоў, у якія ўваходзілі дзекабрысты. Арыштаванага цара і князя Мікалая планавалі ўтрымліваць у крэпасці і рабіць хуткі наступ на Маскву. Але праз непаразуменне паміж чальцамі ды наяўнасць баязліўцаў у шэрагаў змоўшчыкаў паўстанне перанеслі ў Пецярбург. А далей, як мы ўжо ведаем, адны з іх былі зняволеныя, а другія пакараныя смерцю. Асобы вязняў, якія адбывалі пакаранне ў Бабруйску, а таксама ўмовы ўтрымання, улады імкнуліся захоўваць у таямніцы. Але пра форт хадзілі настойлівыя нядобрыя чуткі, што раздражнялі і палохалі прагрэсіўную частку грамадства. Напэўна, многім вядомая цытата публіцыста і рэвалюцыянера Аляксандра Герцена, які ўжо з эміграцыі пісаў: «Хай Сібір, хай што заўгодна, але толькі не гэтая страшная турма на Бярэзіне». Дарэчы, яшчэ ў час знаходжання ў Расіі лёс Герцена пашкадаваў. У высылцы ён служыў у канцылярыі губернатара ў Вятцы, а не гніў на катаржных працах у Бабруйскай крэпасці, дзе арыштанты працавалі, стоячы ў ледзяной вадзе, часам па пояс, у кайданах цэлымі днямі. Таксама пра ўмовы ўтрымання сведчыць ліст да родных аднаго з вязняў катаргі, у якіх ён называў сваё становішча агідным, а таксама расказваў, што можа крыху пагуляць, але не далей, як на ружейны стрэл. Паводле ўспамінаў відавочцаў тых падзей, арыштанцкія роты дзяліліся на разрады: вечныя арыштанты, асуджаныя на пажыццёвае зняволенне, і часовыя, асуджаныя на тэрміны ў 10, 12 ці 15 гадоў. Ім выдавалі турэмную робу шэрага колеру: курткі, штаны і шапкі. На спіне курткі мелася выява бубновага туза з чорнага сукна. Для чаго гэта рабілася? Так у тыя часы мецілі небяспечных злачынцаў. Прычым ромб мог быць жоўтага, чырвонага ці чорнага колераў. Метка таксама дапамагала ахоўнікам пацэліць у вязняў, калі тыя рабілі спробу збегчы. А вось яшчэ адзін спосаб зрабіць тагачасных арыштантаў заўважнымі – адмысловая стрыжка. Галілі толькі палову галавы, ад вуха да вуха, прычым такі стыль быў распаўсюджаны ва ўсёй імперыі. Змяшчалі ў крэпасці яшчэ адну катэгорыю вязняў – папраўчыя роты. Яны насілі такое ж адзенне, але ім не галілі палову галавы. Таксама яны мелі магчымасць зменшыць тэрмін праз добрыя паводзіны. Лічыцца, што самым лаяльным да арыштантаў камендантам крэпасці быў Карл Берг. Пры ім працягвалася будоўля фартэцы, адначасова інжынер-палкоўнік выконваў абавязкі начальніка палітычнай турмы. Берг дазволіў дзекабрыстам чытаць, пісаць, не штодня выходзіць на працу, а таксама атрымліваць грошы ад сваякоў. З надыходам цемры зняволеным нават дазвалялася апранаць грамадзянскае адзенне і парыкі, каб гуляць у горадзе. Аднак ужо наступны камендант змяніў парадкі. Адмяніў палёгкія, харчаванне стала горш, а праца цяжэйшай. Многія вязні хварэлі, а таксама пакутвалі ад ран на нагах, якія пакідалі цяжкія кайданы. Адна з любімейшых легендаў жыхароў нашага горада пра бабруйскі мяшок. Менавіта так называецца апавяданне Валянціна Пікуля, якое ўжо доўгі час хвалюе мясцовых. Так ці існавала сапраўды страшная камера ў сутарэннях крэпасці? Сам Пікуль у апавяданні прызнаецца, што ніколі не быў у Бабруйску,
але нічога не прыдумаў, а толькі перадаў пабачанае чалавекам, што наведваў форт Фрыдрых Вільгельм. Інфармацыю пра мяшок ён узяў з кнігі стацкага саветніка Віктара Нікіціна з Пецярбурга. Той доўгі час працаваў у турэмным камітэце, і многія яго творы былі прысвечаныя жыццю і побыту вязняў у расійскай імперыі. У Бабруйску Нікіцін інспектаваў вайскова-арыштанцкую роту, дзе пазнаёміўся з тагачасным камендантам Рыгорам Бабкіным. Генерал-лейтэнант быў сталага веку і адчуў сімпатыю да маладога інспектара, а каб уразіць яго ды пазабаўляць, прапанаваў моцна напалохаць. Ён прывёз госця ў форт Фрыдрых Вільгельм, дзе завёў у дзіўную камеру і замкнуў дзверы. Вось як апісвае гэты момант Пікуль. Цішыня ўелася ў вушы Нікіціна неяк злавесна. Колькі хвілін прабыў ён гэтай камеры, не зразумеў. Уражаны формай камеры, якая не мела кутоў. Былі ў ёй толькі 3 дзіркі, зверху для святла, збоку для прыёму ежы, а трэцяя ўнізе для патрэбы. Віктар Нікіцін убачыў сябе зняволеным не ў куб, нават не ў шар, а ў нейкую вузкую прастору, якая мела форму яйка. Усё і ўсюды было авальнае, нават ложак і столік выгіналіся, паўтараючы крывізну камеры. Не стаць на ўвесь, хоць толькі сярэдні рост, не легчы, выцягнуўшыся, нельга было, і вымушаны быў стаяць, сагнуўшыся. Натуральна, у інспектара з'явілася жаданне як мага хутчэй выйсці з гэтага вусцішнага месца, і ён пачаў клікаць на дапамогу. І калі выйшаў, то пабачыў на вачах каравульных слёзы. Яны падумалі, што камендант даставіў для пакарання вязня. Пазней Бабкін расказаў госцю, што камера была скапіяваная з сярэднявечных, прызначаных для таго, каб яе насельнікі паступова вар'яцелі. І адным са знакамітых вязняў быў князь Аляксандр Дадзіані, камандзір рыванскага палка, якога імператар пакараў за злоўжыванне ўладай. Вязень правёў у Бабруйскай крэпасці 3 гады і паводле чутак акурат у мяшку. Як выглядаў князь пасля вызвалення? Даставалі яго з камеры ледзь жывога. Не чалавек, а разваліна. Поўзаў на карачках, гаворка невыразная, вочы вар'яцкія. Сцвярджалася, што не ўсе ахвяры мяшка выжывалі, а ўжо вярнуць назад глузд і наогул не было ніякіх шансаў. Дарэчы, самі каты выдатна разумелі, як паставіцца грамадства да такога пакарання, таму інфармацыю пра камеру не разгалошвалі далей свайго ведамства. Ці была вусцішная яйка камера ў форце Фрыдрых Вільгельм? Мы ўжо наўрад ці даведаемся, бо ўмацаванне было знішчанае савецкімі вайскоўцамі ў пасляваенны час. Але яшчэ да знікнення, у часы Другой сусветнай вайны, гэтае месца яшчэ раз выканала сваю злавесную ролю. Тут размяшчаўся вялікі, страшны канцэнтрацыйны лагер пад назвай Бергдулах. Сёння ад форта засталіся толькі левафлангавы рэдут і галоўны вал. Вежа Апермана размяшчаецца непадалёк ад зніклага форта Фрыдрых Вільгельм і ў некаторых крыніцах пазначаецца як яго частка. Гэта адзін з самых добра захаваных будынкаў, што засталіся ад Бабруйскай крэпасці, бо ў ім і да сёння размяшчаецца следчы ізалятар. Назвалі вежу ў гонар інжынера Карла Апермана, які памёр праз год пасля сканчэння яе будаўніцтва. Акурат з яго смерцю звязаная адна з гарадскіх легендаў. Маўляў, хтось напісаў данос імператару, у якім сцвярджалася, што Аперман займаўся раскраданнем, выкарыстоўваў неякасныя матэрыялы для будоўлі. Манарх, не паглыбляючыся ў расследаванне, адправіў інжынеру падарунак з намёкам – бляшаны крыж, а той застрэліўся наўпрост у вежы, седзячы перад гэтым крыжом. Магчыма, гэта ягоны прывід і блукае па сёння па халодных калідорах будыніны ды палохае арыштантаў. Як і ў выпадку вышэйзгаданага форта, вежа мусіла абараняць межы імперыі ад ейных ворагаў, а стала турмой. І першымі вязнямі сталі ўдзельнікі паўстання 1830-31 гадоў, калі беларусы, палякі ды ўкраінцы спрабавалі атрымаць незалежнасць ад расейскай імперыі.
У часы Другой сусветнай вайны ў вежы, а менавіта так яе завуць мясцовыя, размяшчаўся перасыльны лагер Дулах-1. А ў пасляваенны час ужо савецкія ўлады трымалі тут сваіх ворагаў, палітвязняў. Нейкі час у будынку размяшчаліся склады, а напрыканцы 60-х гадоў 20-го стагоддзя сюды засяліўся сеза. Сёння ў Бабруйску дзейнічаюць следчы ізалятар у вежы Апермана, а таксама папраўчая калонія, ПУАТ, дзе адбываюць хімію, выхаваўчая калонія для непаўналетніх, ды ізалятар часовага ўтрымання. Даволі шмат для аднаго горада. То бок, закладзеная ў часы імперыі турэмная традыцыя тут жыве і квітнее і, безумоўна, адкладае адбітак на нашым жыцці. Многія мясцовыя даволі добра знаёмыя з жаргонам і звычаямі месцаў зняволення. І цалкам лагічным выглядае, што менавіта ў Бабруйску сфармаваліся буйныя бандыцкія банды, пра якія расказвала ў адным з мінулых выпускаў. А мне застаецца толькі пазычыць усім слухачам заставацца гуманнымі і трымацца справядлівасці, а таксама свабоды ва ўсіх яе праявах. І на гэтым на сёння развітваюся. Хутка пачуемся!